Привітанне ўсім. Сёння ў эфіры телеканала Беларусь 3 мы працягнем знаёміцца з лепшымі народнымі песнямі ў сучаснай апрацоўцы. Вас вітае нацыянальны хіт-парад. Мяне зовут Дмітрий Карась. Я сёння паспрабую не толькі пазнаёміць вас з малавядомымі маладымі артыстамі, не толькі адзначыць поспехі зорак у нашым рэйтынгу, але і звярнуцца да беларускага фальклору. У вуснай народнай творчасці важнае месца займае пазаабрадавая паэзія, якая не прытрымліваецца календару і абраду. У адрозненні ад пяцёркі артыстаў, якія пакідаюць нашу музычную абойму, яны, відаць, па-ранейшаму вераць у прыкметы, устаюць з патрэбнай нагі, трымаюцца за гузік, калі дарогу перабягае чорны кот, але і гэта не дапамагло, каб іх кампазіцыі занялі вышэйшыя прыступкі ў нашым хіт-парадзе. І першай мы кажам да пабачэння Зоі Сахончык і яе песні «Валы». Ведаю, што яна са сваім гуртом «Змяя» займаецца запісам новага альбома, таму не будзем ім перашкаджаць. «Дзе ты, мілы, начаваў?» – запытваюцца дзяўчаты з гурта «Зефір». Адкажу, як у народзе кажуць – «Дзе можна, абы дзе, хоць дзе». Так і песні, якія вы чуеце, можна спяваць дзе заўгодна, калі надумаецца і калі давядзецца. Аднак з наступнай кампазіцыяй мы развітваемся. «Дзе ты, мілы, начаваў, начаваў, што мяне не абтымаў, не абтымаў, я падушкі падбівала, цябе любы выглядала. Правіла, у пазаабрадавых песнях за адным тэкстам замацавана адна мелодыя, а ў каляндарных на адзін напеў можа быць некалькі тэкстаў. Сваю аранжыроўку зрабіў і дуэт «Не баян стайл», але, верагодна, яна не прыйшлася вам даспадобы, бо вы не падтрымалі яе галасамі. Хожу, коня в руках вожу, через рідню мамцю, не женатих хожу, через рідню мамцю, через рідню сестру, не могу Марусю додому привезти, не могу. Марусю додому привезти,
На багатую куттю або щедрець хлопці і дівчата щедрують. Ходять по хатах і співають пісні з припєвом «Щедрий вечір». За проспівані рядки господари можуть дати пабліну, а то і по кавалку сала. Нічого за свою пісню від нас не отримають Ганна Зайцева і Софія Остапюк. Бо ще не пора. З обрадовими песнями мы сегодня развитываемся. Тупу-тупу на помосте приехали до вас гости. Не старые, не малые, коляднички удалые. Добрый вечер, щедрый вечер. Добрый вечер, щедрый вечер. Добрый вечер. Тому, хто у гэтым дому дома, мы самі собою, з дзецьмі і жаною. Столы застилаем, каляды справляем. Столы застилаем, каляды справляем. Пазаабрадавыя песні характарызуюцца сваёй актыўнасцю. Вельмі бадзёра спяваюць і Натта Раманава з Сергеем Сухамліным, але ім не хапіла якраз актыўнасці вашай актыўнасці, сябры. Але нічога, песні, што пакідаюць наш хіт-парад, яшчэ змогуць у яго вярнуцца. Загневалася дыжонка на мужа, залезла на печку, сказала не дужа. Рученьки ломить. Чаму ж яго жонка, ты зі мне говорить? Уставай, милая, принес тебе пиво. Дай ты мне спокой, бо я ледве жива. Уставай, милая, принес тебе мед. Рученьки ломить. Чаму ж яго жонка, ты з ім не гаворыць? Чаму яго жонка, ты з ім не гаворыць? Шанец вернуцца ў наш хіт-парад з'явіўся ў 5 шчасліўчыкаў. Цяпер справа за вамі. Калі вас закранае якая мелодыя, то адразу галасуйце, але гэта павінна быць песня, якая перадасць пачуцці і перажыванні, сугучнае вашаму настрою. Давайте паслухаем. І першым спрабуе вярнуцца жаночы вакальна-інструментальны ансамбль, які выступаў і на Олімпіадзе 80, і ў шпіталях Афганістана. Сустракаем гурт «Чараўніцы». Ой, на дубе, дубе, два галубцы гудзе, а трэця галубка сядзіць ды жаркоча, а трэця галубка сядзіць ды жаркоча, ой, жаркоча, сядзіць ды жаркоча, ой, жаркоча, сядзіць ды жаркоча. Любіў казак дзеўку, як месяц зарніцу, цяпер пакідае так у красавіцу. Любіў казак дзеўку, як месяц зарніцу, цяпер пакідае так у красавіцу. Моя пара, то я ж своє ліжка, дай размалявала. Любив казак дівку, як місяць зарнісу, тепер покидає таку красавицю.
царницу тепер покидає таку красавицу. По ваших шматликих просьбах мы вертаем у наш лонг-лист Виталя Карпанова. На гэты раз песней «Ой, капуста, ой, рассада». Сябры, засталося цяпер галасаваць за гэты трэк. О, сюда музыка заіграла. Клуб открыли! Давай! Делки будут? Серце душу, приковала чернявая серце душу, серце душу приковала, сама вышла за вороты, ты спитала, сама вышла за вороты, ты спитала. Ой, давай капуста, ой, давай рассада, чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая. Я девчины полетел бы. Эй! Девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая девчина полетел бы. Чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая девчина полетел бы. Ой, да ой, капуста, ой, да ой, рассада. Чернявая девчиночка, мне досада. Ой, да и не пил бы, ой, да и не ел бы, да чернявая девчина полетел бы. Композицію, якая вилучається глибінёй і багаттям емоцій, заспіває улюбленець дзявочай аудиторії Сергій Лапковський. А у полі верба под вербой вода, там ходила, там гуляла девка молода. Там ходила, там гуляла девка молода. Хлопец до воды и девка туды. Чакай, чакай, девчиночка, дай коню воды. Чакай, чакай, девчиночка, дай коню воды. Я чакать коню воды дать, мои босенькие ножачки холодно стоять, мои босенькие ножачки холодно стоять. Я куплю парчу ножки обкручу. Говорить хочу, я с тобой.
А зараз познайомимся з дебютанткой нашого хіт-парада. Гэта Ангеліна Васілеўская, якая виконає песню «Посею гурочки». Каже молодая, батька добрий, а мати лихая, не пускає в сад, каже молодая. Она п'яти увидала, як пшеницю жала, не посміла сказать здравствуй, бо мати стояла. Ручку ко мне на зворы уся уя. Батька добрый, а мать лихая, не пускаю в сад, кажа молодая. Батька добрый, а мать лихая, не пускаю в сад, кажа молодая. Песня гэта энцыклапедыя народнага жыцця. Знайшлося ў ёй месца і такой драматычнай сямейнай гісторыі, якую зараз распавядзе дзядзя Ваня. Слухаем. Да туман з мора выступае, да бацька сына аддзяляе. А батька сына отделяє, а чого? Плачаш, ширинає.
а мені дала дві іголочки, щоб ти шила, вишивала, до своїх діток годувала. Позаобрядові пісні називаються ще просто ліричними, бо ліричний початок у їх домінуючий. У їх радості гора, любов і ненависть, веселості, смуток чоловіка. Увесь спектр емоцій відчуєте, коли послухаєте композиції десятки наших переможців. Давайте довідаємося, як розміркувалися місця на гэтым тыдні. І спершу віншуємо з вертанням у нашу музичну обойму Олександру Гайдук, Олександра Сухарова і Руслана Мусвідаса з треком «За сенечками». За сенечками, за новенькими стояла ложа з подушечками, а на тим ложі кавалер гожий, а сам беленький, а вуз черненький. А у вашей хате ты сам Бог ходит, ты сам Бог ходит, житечка родит. А у вашей хате ты сам Бог ходит, ты сам Бог ходит, житечка родит. А сам беленький, а вуз черненький, усами свисне. Плячима стисне, вусами свисне, плячима стисне, на девку гляне, серденька гляне. А у вашей хате ты сам Бог ходит, ты сам Бог ходит, житечка родит. А у вашей хате ты сам Бог ходит, ты сам Бог ходит, житечка родит. Господаре, что в вашей хате ты сам Бог ходить, а в вашей хате ты сам Бог ходить, ты сам Бог ходить, житечка родить, житечка родить, урадливое, урадливое, голосистое. А в вашей хате ты сам Бог ходить, ты сам Бог ходить, житечка родить. В вашей хате ты сам Бог ходит, ты сам Бог ходит, житечка родит. А в вашей хате ты сам Бог ходит, ты сам Бог ходит, житечка родит. А в вашей хате ты сам Бог ходит, ты сам Бог ходит, житечка родит. У многіх песнях адлюстраваны лепшыя рысы нацыянальнага характару беларусаў, што нельга сказаць пра гераіню з песні «Марыі Лебедзь». Аднак гэта не перашкодзіла дэбютанцы хіт-парада падняцца на гэтым тыдні на адну прыступку вышэй. Я шла доўга, не паліла, не палілася, вячэрняя зорка закатілася, іду да дому расквітняе, расквітняецца, а мой стары умы умываецца, іду да дому расквітняе, расквітняецца. Чарають, а я спать пішла, як мой старий заснув.
задушится. Приглядаюся, а он ворушится. Я ж думала, что задушится. Приглядаюся, а он ворушится. Усі вдячі роють, а я спать пошла. Як мой старий заснув, я гулять пошла. Усі вдячі роють, а я спать пошла. Як мой старий заснув, я гулять пошла. Усі вдячі роють. Ольги Плотниковой богатый опыт удела у нашем хит-параде. Достатково было только подрыхтовать новую песню про працавитую девчину и одразу за старанне 8-е место. Добрый выник. Скажи, скажи, девчиночка, скажи, молодая, кому будет подушечка, это пуховая, кому будет подушечка, это пуховая, кого люблю, того поцелую, подушечку пуховую яму подарую, подушечку пуховую яму подарую. Подушечка, подушечка моя пуховая. Шушечка, девка молодая, у неделю на кермашу шелку прикупила, подушечку пуховую милому пошила. Пуховой подушечцы мякусенько спати, пригожую девчиночку люба целовати, пригожую девчиночку люба целовати. Подушечка, подушечка моя пуховая, девчиночка, девчиночка, дусю молодая, девчиночка, девчиночка, дусю молодая. Подушечка, подушечка моя пуховая. Шушечка, девка молодая, на кермашу шелку прикупила, подушечку пуховую милому пошила. Подушечка, подушечка моя пуховая, девчиночка, девчиночка, дусю молодая. Подушечка, подушечка моя пуховая, пуховая. А на ноги шушечка, девка молодая. У неделю на кермашу шелку прикупила, пераважная большасць песень пра жаночае каханне, перажыванні, клопаты. Такая мелодыя прагучыць і ў выкананні Анні Коці. Яна стабільна на 7-й прыступцы, другі тыдзень. Нам с тобой.
На шостым радку Вікторія Алешка. Хоць яна і спявае пра галубочка, але ж мы ведаем, што і ў яе кампазіцыі адбіваецца дзявочая доля. Дарэчы, зусім не дзіўна, што выконвалі пазаабрадавыя песні пераважна жанчыны. Давайте паслухаем. Ой, што ў лузе, на дубочку, там сядзелі, ой, два галубочкі, там сядзелі, ой, два галубочкі. Ой, лузе, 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 ой, два галубочкі. Ой, лузе, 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 ой, два галубочкі. Тяжка не жанатым жыць, ой, шэй хуже, ды каго любіць, ой, шэй хуже, ды каго любіць. Амаль у кожнай песні індывідуальная жаночая гісторыя, але гэта не значыць, што спявачка не можа знайсці сабе пару для выканання. Тым больш, калі гэта такая харызматычная актрыса, як Алеся Пухавая, якая подхапіла пад руку калегу Артёма Давідовіча, вось так цяпер і спяваюць разам. Ты казаў, панядзелак, мая міла, пойдзем разам мы да дзевак Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі, і з табою там былі, ой, з табою там былі, Чорнабрыва. Разам мы туды пайшлі, і з табою там былі, ой, з табою там былі, Чорнабрыва. Забава, забава, аж да рання. Гей, забава, забава, ну всю ноч. Я гуляла, гуляла, аж да рання. Я гуляв, гуляв я цілу ноч. Ти казала, у середу моя міла, пойдем разом на беседу Чорнабрыва. Разом ми туди пішли і з тобою там були. Ой, з тобою ми там були, Чорнабрыва. Разом ми туди пішли і з тобою там були. Ой, з тобою там були, Чорнабрыва. Гей, забава, забава, аж до рання. Гей, забава, забава, ну всю ноч. Я гуляла, гуляла, аж до рання. Я гуляв, гуляв я цілу ноч. Ти казала, у п'ятницю, моя міла, пойдем разом по суніці, Чорнабрыва. Разом ми туди пішли, і з тобою там були. Ой, з тобою там були, Чорнабрыва. Разом ми туди пішли, і з тобою там були. Ой, з тобою там були, Чорнабрыва. Забава, забава, аж до рання. Гей, забава, забава, ну всю ноч. Я гуляла, гуляла, аж до рання. Я гуляв, гуляв я цілу ноч. Ти казала, у неділю, моя міла, пойдем разом на веселье, Чорнабрыва. Разом ми туди пішли, і з тобою там були. Ой, з тобою там були, Чорнабрыва. Разом ми туди пішли, і з тобою там були. Ой, з тобою там були, Чорнабрыва. Гей, забава, забава, аж до рання. Гей, забава, забава, ну всю ноч. Я гуляла, гуляла, аж до рання. Я гуляв, гуляв я цілу ноч. Гей, забава, забава, аж до рання. Гей, забава, забава, ну всю ноч. Гуляли, гуляли всю ночь.
Конкуренцию Пуховой и Давидовича складает другий дуэт Катярины Муратовой и Дмитрия Никитина. И это у их поспехово отрывливается. Конкурентов опередили и одразу на четвертое место. Ой, девчонка, жита жала. Ой, девчонка, жита жала. Тебя не знайшов, Люба, милая моя, сватать буду тебя. Многие народные композиции просякнуты протестом супраць прынятых моральных поглядов. Так и у песни Настасьи Гуніной. У яго ёсць жонка, а яна полюбила. И ничего не зробиш, а лиричная героиня быццам бы и не шкадуе. У Настасьи третья позиция. Я села зязюля, тераз маю хату, села на калину, ты стала кувати. Села на калину, ты стала кувати. Но я полюбила. Ой, Боже ж мой, Боже, что ты наробила? У него есть жонка, но я полюбила. Ой, Боже ж мой, Боже, что ты наробила? У него есть жонка, но я полюбила. Ой, Боже ж мой, Боже.
Особное место у народной поэзии займают песни жальбы, у яких человек скардится на свой лёс, так и у творы, які выканала спявачка Кейсі, адлюстравана горкая доля дзяўчыны, што трапіла ў чужую сям'ю. Аднак гэта не перашкодзіла ёй заняць другое месца. Народные песни бывают рекрутские, казацкие, любовные, жартовные. Сирот их и колыханки, и солдатские песни. Якая ж песня на первом месте? Доведаемся про скольки имгненьев, але спочатку давайте узгадаем, який расклад у девятки на гэтым тыдні. За синечками, за новенькими стоят... 10-е место Александра Хайдук, Александр Сухаров и Руслан Мусвитас. Кавалер гожий, а сам беленький, а вуз черненький. А я мала-маладенька здогадалася. На 9-м рядку Мария Лебедь. Ты пробралася. Скажи, девчиночка, скажи, молодая, кому будет подушечка? Ольга Плотникова, 8-я. Кому будет подушечка, это пуховая. Кого люблю, кого люблю, того поцелую. Подушечку пуховую я ему подарую. Подушечку пуховую я ему подарую. Пойду все. Сьомая у нашем рейтингу Аня Котик. Где травушка зелена, где травушка зелена, там девчина гуляла. Ой, яны сядели, не пили, не ели. На 6-й приступке Виктория Олешко. У неба полетели, поднялись в гору, в небо полетели. Казала в пятницу, моя мила, пойдем разом по суницы. Пятыми финишировали Олеся Пуховая и Артем Давидович. И с тобою там были. Ой, с тобою там были, Чернобрыва. Разом мы туды пошли. И с тобою там были. Ой, с тобою там были, Чернобрыва. Ой, мама, мама, люблю Ивана. 4-е место заняли Катерина Муратова и Дмитрий Никитин. Люблю Ивана, Ивана.
Гонза у Настасі Гуніної. Серебряний медаль у Кейсі. Ну що ж, тепер час довідатися, у кого золоті узнагороди. І хоч не золотіться, а зеленіє жито у пісні Світлани Шуманської, але уже четвертий тиждень запар яна у лідерах. Віншуємо і вітаємо пісню переможця. Нагадаю, що проголосувати за композиції можна на сайті телеканалу «Беларусь-3». Спасилка на голосування є у суполці «Національна хіт-парада» у ВКонтакті. Сьогодні наші пісні намалювали багатий пантеон в образу. Обирайте любі, які вам сподобався, і голосуйте. А я з вами розвітуюся. До нових зустріч!